Лукашенко супер. Путин решит. Так. Путин, помоги. И что у тебя теперь? Няма пашпарта. Просто сказала мне ў якісьці момант. Давай па-расейску. Павінны быць мужчыны і жанчыны. Жанчыны на кухні, мужчыны на працы. Гвалт, заробкі, эканамічныя пытанні. Таму што гэта не цікава. Цікава абмеркаваць, хто павінен аплачваць каву і ці... Хто з кім спіць? І што там з гэтымі падмышкамі. Па-першае, мы з тобой знаходзімся ў крыніцы беларускага гумару ў Варшаве. Это стендап-локал. Гэта знаёмае для цябе месца, але ты не давала тут стендап. Распавядзі мне, што тут адбывалася. Тут мы рабілі Fuck Up Night, Girls Only, калі розныя таленавітыя і знаёмыя ўсім гледачам жанчыны беларускія. Яны і артысткі, і феміністкі, і прадзюсеркі. Яны тут распавядалі пра свае факапы, пра не вось гэты паспяховы поспех, к якому мы ўжо звыкліся з якім у Інстаграм, а яны распавядалі пра свае, ну вось нейкія непаспяховыя гісторыі, а для нас гэта вельмі важна, і для нас, я маю на ўвазе, і для беларусаў, і для жанчын асабліва, таму што ў нас у нашай нацыі, і, на мой погляд, вельмі нізкая талерантнасць к памылкам. Калі мы робім выгляд, што нічога не адбылося, ніякіх памылак не было, мы гэтыя памылкі робім зразу ў раз, і гэта нічога не мне падаецца, не становіцца лепш. Ні ў грамадстве, ні ў бізнесе, ні ў медыа, ні ў культуры. Так от, адсутнасці талерантнасці да памылак, мне падаецца, што гісторыя моўная, напрыклад, яна такая ж самая. Так. Нармалёва навучыць, наколькі я разумею, таксама гэта праходзіла, калі ў цябе пачаліся этэры, жывыя этэры, што складаны, што важна, і наколькі табе прылетала? Мне ўсё прылетае, мне і зараз прылетае, таму што ў мяне ў сям'і ніхто не размаўляе на мове. Гомельская вобласць, так? Да, не справа не ў Гомельскай вобласці, у мяне маці, яна з узбекскай сям'і, там ніхто не ведаў беларускую мову ніколі. Бацька, ну, з бацькам я не жыла, ну, вось там 10 год. Наступны бацька, як отчым, Айчым. Ён, ну, вот з такой расейскай сям'і. Яны ўжо беларусы, але ж вось яго бацькі, яны расейцы, і таму яны нават маіх малодшых брата і сястру. Мне гэта вельмі не падабалася, але ж яны ў школе вызвалілі за навучанне беларускай мовы. Так, навучанне беларускай мовы і літаратуры. Такая была магчымасць у сямей, якія вось не беларусы. І вось у мяне ніхто не размаўляе на беларускай мове, са мной ніхто не размаўляе на беларускай мове. Я вывучала ў школе вось і літаратуру і мову, але ж я яе не выкарыстоўвала ніколі. І затым я доўгі час пражыла ў Расеі, працавала там, ну і там таксама не выкарыстоўвала мову. І зараз у мяне, ну, такі маш-брасок. І вельмі шмат такога не вельмі прыемных каментароў, калі, ну, вось я раблю шмат памылак, але ж я, ну, неяк. А як ты акцэптуеш гэта? Канцэпцыя вельмі простая. У цябе можа быць 600 пазітыўных каментароў, але ты будзеш акцэнтавацца і акцэптаваць эмацыйна толькі адзін. А як ты апрацоўваеш гэта? Ну, я з сабой размаўляю, таму што гэта же, зараз ты мне будзеш дапамагаць, когнітыўная памылка, когнітыўнае скажэнне. Скажэнне, так. Ну, калі вось ты фокусуешься на негатыве, негатывізм гэта клічаць. І гэта я з гэтым працую, таму што я такія каментары недобрыя атрымліваю не толькі наконт мовы і як я выглядаю, і што я вопратка моя не падабаецца. Самае цікавае, калі я прыходзіў замяняць Костю Калерна на этэр звычайнай раніцы, сказалі: о, Менцева ведала, што прыйдзе Мелказёров, распранулася, плечы свае показала. Заўсёды так. Яны лічаць, што я заўсёды для кагосьці вось так вопратку адбіраю, але ж ніколі не для сябе. Таму хейта шмат, яго шмат ва ўсіх соцсетках, і чым больш публічнасці, тым больш хейта, але ж з хейтам па мове я вось неяк звыклася і сабе паабяцала, што я буду прадоўжваць казаць, але ж у мяне была, я не ведаю, ці можна пра гэта распавесці ці не. Можна ўсё. Я спадзяюся, што да староўда нічога не скажа мне. Гэта было вельмі міла. У нас было інтэрв'ю. Це было інтэрв'ю ТОК. Так, я была ў інтэрв'ю ТОК. Мой любімы канал. Я пачала першыню размаўляць па-беларуску. А, ты пагадзіла цалкам? Гэты 5 гадзін ты размаўляла па-беларуску? Нет, таму што Наста сказала мне ў якісьці момант: давай па-расейску.
Я гляджу, ну няўжо так усё дрэнна, што мне зараз... Не, просто мне падаецца, што калі у цябе, напрыклад, этэр, які ты маеш на 2 гадзіны, ты не заўсёды размаўляеш па-беларуску. Ну, бо гэта когнітыўна, гэта напружанне, так ці інакш. Я першы разы, калі я размаўляў ці чытаў па-беларуску, я просто адчуваў, што я выйшаў нібыта з нейкай цяжкай працы, ці я сесію здаў. Просто адсутнасць звычкі. Просто мне падаецца, што не трэба сябе закопваць, што ты вот выключна мусіш адразу кшталцона пачаць размаўляць па-беларуску. А што ты распавядала з гэтай сцэны наконт факапу? Перакажы мне, што ты з гэтай сцэны распавядала, напрыклад. Ну, про свой пашпарт, што я была той самай адной у нашай сяброўскай кампаніі, хто запісваўся на замену пашпарту за тыдзень да таго самага закону у восені, які забараніў беларусам атрымліваць дакументы за мяжой. І вось нешта, такі нейкія... І што ў цябе цяпер? Няма пашпарта, ну, то бок у яго няма сторонак, няма месца для штампаў. Глядзі, когнітыўнае скажэнне магло б спрацаваць так, што тое, што з тобой зрабіла беларуская прапаганда, магло б таксама ўспрымацца як факап. Я прашу прабачэння за колькасць англіцызму ў нашым беларускамоўным эфіры, але давай паразмаўляем пра дипфейк, які адбыўся з тваім удзелам, чаго ты, безумоўна, не хацела. Як ты адрэагавала? Першая твая рэакцыя, ты была на працы, ты была ў жывым этэры. Так, а гэта было ў прамым этэры, і я адрэагавала вельмі добра, я усміхнулася. Першая вось моя рэакцыя публічная, яна была вельмі спакойная, з жартам, але ж гэта мне каштавала вельмі шмат, таму што унутры гэта іншая рэакцыя была. То бок ты неяк збіраешся і выконваеш сваю працу, а потым уже рэфлексуеш і думаеш, што адбываецца ў маім жыцці ўвогуле. І гэта называецца лічбавы гвалт? Так, гэта лічбавы гвалт, гэта не такая жартоўная тэма, але ж гэта вельмі важная тэма, таму што для нас, ну, вось мне казалі, ай, забей, што ты, фоткі зрабілі, прыгожыя, супер. Калі я пачала распавядаць пра гэта, пра то, што гэта вось такі цифровы гвалт, што вось гэта так і так, з ім надо так разбірацца, як на яго рэагаваць, як з сабой працаваць. Шмат хто мне напісаў не ў каментары, а ў лічныя паведамленні аб тым, што навошта ты гэта робіш? Ты добра адрэагавала у этэры, вось жартуй з гэтага. Не кажы ім, што яны табе неяк зацапілі гэтым, зачапілі. І для мяне гэта выглядае як, ну, а навошта? А якая твоя как бы мова рэакцыі, твоя мова стрэсу? Ёсць, наколькі я разумею, даволі распаўсюджаная гісторыя зажартаваць гэта ўсё. Ты жартуеш. Гэта такі смех праз слёзы ці сапраўды, то бок, натуральная рэакцыя? Не, гэта першая натуральная рэакцыя, але ж яна мне каштуе шмат. То бок, мне патрэбна будзе сам-насам з сабой нейкі час правесці ў цішыні, таму што, ну, вось, гэта рэакцыя, яна не натуральная. Яна для мяне арганічна, але ж першая рэакцыя на нейкую несправядлівасць, яна павінна быць іншай. Ты можаш раззлавацца. Ты можаш там празлавацца, прараса, даць натуральныя эмоцыі, да? А не быць вось такой... А ты жартуеш, нешта нічога не адбылося. У цябе не было пастаянна нейкіх фобій, не ведаю, ісці, зноў ж такі, ў гэты жывы этэр, падчас якога можа здарыцца, ну, чарговая нейкая бздура? Не, такога не было, але ж я зараз неяк... Калі ты бачыш мой інстаграм, у гэтым інстаграме ёсць шмат чаго? Ад асветы рознай і па фемінізму, і па падлеткавых справах, і да неяк фотаздымкаў, дзе я падабаюся сабе, дзе падабаецца мне маё цела, дзе я магу у бікіні стаяць у морачка. І гэта ўсё для мяне окей. Дзе я танчу у кароткай спадніцы, і гэта ўсё было окей для мяне. І вось год таму я зрабіла сабе вельмі прыгожую фотасесію, дзе, ну, я не зусім без вопраткі, але ж там вось ёсць голыя плечыкі, яшчэ нешта. Меню. Так, і мне вельмі падабалася гэтая фото да гэтага вось моманту, да гэтага дипфейку. Я вось лічыла, што у меня ёсць жаданне зараз нешта такое зрабіць, такую фотаздымкі прыгожыя. І я вось зразумела, што вось у мяне гэтае жаданне заціснула крыху, таму што вось ты як прадставіш, якая колькасць там гэтых прапагандыстаў, ну, прабачце, мастурбіруе на твои фотаздымкі, думаеш, ну, неяк пачакаю яшчэ крыху, пачакаю. У любым выпадку людзі, якія кожны дзень ці рэгулярна выходзяць у эфір, там незалежны беларускамоўны эфір, яны вядуць такі завочны дыалог з прапагандыстамі. Што ты можаш сказаць о стане вось вашых узаемаадносін з імі? Яны заўсёды ёсць у этэры. Нехта з іх, напрыклад, прадбайла, нават і піша ў каментары нешта заўсёды. І вось 3% у нашым прамым этэры заўсёды гэта прапагандысты, але ж, ну, вось нехта з іх. Таму што мы гэта по нашых апытанках разумеем, калі нехта там галасуе. Лукашенко супер!
На тизер. Вайна павінна была адбыцца. То есть ты кожны раз разумееш, Путин решит. так. Путин помоги. А ты адразу зразумееш, што гэта вось яны існуюць. І для мяне вельмі важна, што яны ёсць, таму што, глядзіш, нешта вывучыць добрае, добрае слово пачуюць, нейкая асвета, беларускую мову будуць разумець лепш, нейкі пра секс асвету, паведамленне нейкае будзе ў іх. Чаму не? У тебя есть нейкія шкадаванні наконт таго, што сунулася ў гэты праект? Ён, безумоўна, адразу падняў твою медійку, ты працягваеш хадзіць інтэнсіўна, не так інтэнсіўна ўжо, як восенню на інтэрв'ю, то бок ты з'явілася як пэўная асоба, як пэўная там адзінка ў гэтым медыйным поле. Але наколькі я разумею, вядомасць сённяшняя, не вядомасць, пазнавальнасць па-беларуску, гэта крыміналкі, гэта вось увага гэтых пацаноў з прапагандыстаў і нічога добрага. Табе раней не хапала за тое, што ты распраналася, абараняла феміністак і гэтак далей. Дзеля чаго ты працягваеш? Таму што гэта вялікі прывілей размаўляць за такой вялікай аўдыторыі беларускай, больш таго, аўдыторыі, якой не падабаецца тое, што я кажу. Не ўся, але ж шмат з тых, хто глядзіць звычайную раніцу. Кожны раз, калі я пачынаю распавесці нешта пра фемінізм, пра гендерную роўнасць, секс-асвету, яны заўсёды: «Ой, Марына». Але ж слухаюць. І нешта ўжо шмат каментараў добрых прыходзіць. Дзякуй, што вы вось узгадваеце такія тэмы, дзякуй, што вы пра гэта кажаце. Хтосьці пачынае дзяліцца сваімі гісторыямі, што нешта пра сябе разумець. Патлумач мне, ласка, наколькі я разумею, што вядоўца, сувядоўца проекта «Обычное утро» гэта факультатыў, асноўная праца на нейкае іншае. Так, у мяне ёсць стартап для падлеткаў, дзе вось якраз вось гэтая сексуальная асвета, камунікацыя, кібербяспека. Вось мы адукоўваем падлеткаў, каб яны не сутыкаліся з тым, з чым мы сутыкаліся вось як гэта лбом у сцену, каб яны пра гэта мы паведамляем ім да таго, як будуць існаваць нейкія іх факапы ўласныя, так. І у мяне яшчэ ёсць кансалтынг по гендернай роўнасці на працоўным месцы. Там мы робім працоўнае месца больш такім інклюзіўным для ўсіх. Для цябе зараз будзем вельмі фантазаваць, нібыта в чат GPT мы засунули, у штучны інтэлект засунули все мары Марыны Ментусавай, калі ў Беларусі будзе прэзідэнтка. Так. Гэта для цябе будзе нейкая, не ведаю, поспехам твоей дзейнасці? Так, не толькі маёй, але ж шматлікіх феміністак і гендерных даследаванняў, шматлікіх даследавальніц, шматлікіх актывістак. Так, гэта будзе наша перамога, таму што гэта вельмі складаная праца. Я не ведаю, ці ёсць нешта горшае за тое, што я маю на ўвазе абратную сувязь. Ці ёсць нешта, нейкая іншая галіна, у якой табе дастаецца такі вялікі шмат хейта гэтага. Я не ведаю, палітыка можа толькі. А чаму так, патлумач мне, ласка? Просто я так разумею, што за беларушчыну сваю недасканалую ты атрымліваеш апошні год-паўтара, а за фемінізм уже гадоў 10? Так, 10. Чаму настолькі это чуліва, настолькі адчувальная і складаная тэма для беларускага грамадства? Ведаеш, Мікіт, не толькі для беларускага, таму што вось фемінізм і гендерная роўнасць, правы для жанчынаў, гэта вось з выгляду эвалюцыі, гэта мы паспрабавалі ў такі кароткі перыяд гістарычны зрабіць і так шмат, што эвалюцыйна мы яшчэ не паспяваем за гэтымі зменамі, за гэтай эвалюцыяй. То бок гэта рэвалюцыя, а не эвалюцыя. Эвалюцыйна мы да гендернай роўнасці можам ісці яшчэ 300 год. Гэта менш за ўсё. 300 год гэта па падліках АН. Але ж я лічу, што можа і больш. Таму вось то, што мы робім, гэта рэвалюцыя. Гэта штучныя інструменты, якія прымушаюць дзяржавы, нейкія бізнесы рэагаваць на праблему і змяняць нешта для жанчынаў. То бок гэта не эвалюцыйна. А калі ж нешта адбываецца не эвалюцыйна, а рэвалюцыйна, то гэта вельмі вялікая такая праблема для грамадства. То бок грамадства шмат каго з людзей не разумее, што адбываецца. Для нашага мозга гэта вось тое самае когнітыўнае скажэнне. Для нашага мозга вельмі такая патрэбна простыя рэчы. Ёсць чорнае, ёсць белае, ёсць горача, холодна. Вельмі павінна ўсё быць проста. І калі нешта выходзіць за гэтыя рамкі, то у мозга адбываецца такое: я табе што, жарт нейкі
Я вось гэты мозг, ён ад прадзедаў спакон Я тысячагадовой эвалюцыі, так? Так, я зрабіў для таго, каб ты выжыў, каб у тебе была ежа, бяспека, ўсё. А тут ты кажаш, што у яе будзе такі ж заробак, да? Так, тут яшчэ нейкі заробак. То бок гэта вельмі складана, і мозг з табой неяк спрачаецца. Табе павінны быць мужчыны і жанчыны. Жанчыны на кухні, мужчыны на працы. Мужчыны зарабляюць грошы, жанчыны наражаюць дзяцей. Чорнае і белае. У ўсіх розныя туалеты. А тут мы, глядзіш, розныя туалеты, жанчыны на працы, мужчыны ў дэкрэце. Незразумела, вельмі складана, таму мозг вось з табой спрачаецца ў гэты момант. І таму я раблю шмат лекцый па гендернай роўнасці, і я ніколі нікаго ніякай віны не навешваю вось на погляд гендерную роўнасць. Я разумею, чаму гэта так складана прыняць, таму што мы не эвалюцыйны вось гэты шлях выбралі, а такі рэвалюцыйны, але ж інакш мы нічога не зробім. Я ад цябе даведаўся пра такое словазлучэнне падатак на патрыархат. Это што? Да это я жартавала, таму што калі мяне запрашаюць на інтэрв'ю, у мяне заўсёды запытваюць, а хто павінен плаціць за твою каву. Я думаю, чым я займаюся ў сваім жыцці, што мяне А табе не падабаецца гэтае пытанне? І ці важнае яно? Яно не важнае. Не, яно не важнае, на мой погляд, таму што як вы, вось у вас ёсць адносіны, як вы дагаварыліся, так і добра. Таму што вось і нікаго не павінна хваляваць. Што ты там робіце? Гэта вашая справа, гэта вашы адносіны. Твая жонка можа табе нават фінансаваць. Ніякіх пытанняў няма. Вашы адносіны, гэта вашы адносіны. Але ж ёсць справа, хто аплачвае мою каву. Ну вось, таму гэтае пытанне, яно, ведаеш што, яно ўвогуле адбірае час на тое, каб мы абмяркоўвалі вельмі важныя справы. Гвалт, заробкі, эканамічныя пытанні. Таму што гэта не цікава. Цікава абмеркаваць, хто павінен аплачваць каву і хто з кім спіць. І што там з гэтымі падмышкамі. Так, павінна было адбыцца гэта. Яны заўсёды пытанні задаюць, а ці голіш ты падмышкі. Прикольно. Дзякуй за твой час. Мне застаецца, напэўна, толькі закасплеіць Сашу Філіпенка, які прыйшоў да вас у жывы ЭТР, сказаў, што ты прекрасны, ты сапраўды прекрасны. Ты мусіш апранацца і не мусіш апранацца дзеля кагосьці, а можаш апранацца як заўгодна для сябе. І гэта вельмі здорава, што ты паказала гэты прыклад. Я разумею, што это вельмі цяжкая нагрузка наконт хейта, але дзякуй табе вялікі і памятай, што ты супер, ты топ. Дзякуй табе і дзякуй за запрашэнне. Вось, і дзякуй вам всем за прагляд. Все. Дзякуй. У Слуцку ўсё па-людску, а ў Мінску ўсё па-свінску. У Беларусі 3 сталіцы: Мінск, Бабруйск і Плешчаніцы. Прымаўкі з гарадамі і мястэчкамі папулярныя ў народзе. Але ці ведаеце вы, што некаторыя геаграфічныя назвы ў беларускай мове нейкім цудам ператвараюцца ў зборныя вобразы і перастаюць называць тое самае канкрэтнае месца? Самы папулярны горад у беларускіх традыцыйных прымаўках – гэта Вільня. Працуй пільна, і тут будзе Вільня. Круці жорны пільна, тут будзе Вільня. Мала хто задумваецца, што Вільня ў гэтым выпадку ўжо перастае азначаць толькі канкрэтны горад, а робіцца зборным вобразам нейкага вялікага, дагледжанага, узорнага, ідэальнага горада і месца. Месца мары і парадку, месца вартае пераймання. Языком у Вільні, а галавою за печчу, кажуць пра таго, хто больш гаворыць, чым робіць. Вільню мінуў, гэта значыцца праляцеў з хуткасцю святла, недзе хутка апынуўся. Не за дзень Вільня станавілася. Беларускі варыянт папулярных прымавак пра Рым, ну ці там Маскву. Зарубель жабу ў Вільню пагоніць, гавораць пра скнару сквапнага чалавека. Язык Вільні дапытае, значыцца, не маўчы, і знойдзецца адказ. Другая такая зборная назва – гэта Дунай. Дзіва дзіўнае, але ў Беларусі каля 30 ручаёў і рачулак называюцца Дунай. Дунай – гэта прыток летапіснай Менкі, якая дала імя Менску. Дунай – гэта прыток Віцьбы ў Віцебску. Дунай ёсць пад Рэчыцаю і пад Іўем. Нямногія ведаюць, што даўнейшая назва Дзвіны – Дуна, ад таго ж кораня. А ўсё таму, што Дунай са старажытных моваў азначае «хуткая вада».
Нашыя продкі ведалі гэтае значэнне, таму мясцовыя ручаі і называлі Дунаямі. З часам Дунай у фальклоры стаў зборным вобразам ракі, фактычна сінонімам да слова рака. За Дунаем, за сінім Дунаем. Гэта значыцца: ой, недзе далёка, за ракою. Ой, пайду ў Дунай, утаплюся. Это ж нехта не ў Вену ці ў Будапешт хадзіў тапіцца. Камень на шыю бліжэйшы Дунай выбраў і наперад. Даруйце за чорны гумар. Карацей, сябры, працуйце пільна, і тут будзе вільня. І працаваць не абавязкова за Дунаем, за сінім Дунаем. Можна і тут.